яны насамрэч нават нас усіх поздравілі з Новым годам. Ось я учора казаў пра розныя падзякі, віншаванні ад тых, хто лічаць сябе прэзідэнтамі, ад Пуціна, ад Лукашэнка, ад Ціхановскай і ад сапраўднага прэзідэнта, гэта Уладзімір Зяленскі. Але ж таксама віншаванні былі ад розных іншых. І, ну, сапраўды, вось прошлы год для нас гэта год добраахвотнікаў, таму што яны сталі людзьмі года, іх беларусы абралі як людзей года. Гэта тыя, хто, ну, сваёй крывёю, сваім жыццём, яны б'юцца за свабоду і Украіны, і Беларусі. Неверагодныя нашы ваяры, сапраўдныя героі, каліноўцы, пагоніўцы, Янка і ўсе іншыя. І вось каліноўцы, яны нават запісалі для нас навагоднія віншаванні. Ну, мы ім дзякуем, дасылаем тое, што збіраем тут на стрымах, таму і вы маеце такую магчымасць ім дапамагчы, але ж вось паслухайце іх віншаванне. Шановныя беларусы і беларускі, усе тыя, хто разам з намі змагаецца супраць расійскай агрэсіі ва ўкраіне і ўсе, хто на выгнанні з нашай роднай Беларусі, усіх, каго лёс занёс у розныя куткі свету, і ўсіх, хто працягвае жыць пад прыгнётам дыктатуры. Усіх, хто ў поўнай меры адчувае катаванне, таксама ўсіх, хто да гэтага часу не заўважае гэтай самай дыктатуры ці робіць такі выгляд. Усе тыя, хто пакуль яшчэ яе падтрымлівае, усіх, хто ля станка, пакуль што ў пагонах, усіх, хто вучыць, лечыць, займаецца бізнесам і спортам, і працягвае займацца мастацтвам у гэты нялёгкі час. Беларусы, падыходзіць да заканчэння 2022 год. У гэтым годзе мы стварылі беларускі полк мякасць уся Каліноўскага, які стаў побач з украінцамі ў вайне супраць расійскай агрэсіі і паставіў сабе мэту вызваленне Беларусі праз вызваленне Украіны. Гэта быў год барацьбы, развіцця і сапраўдных выпрабаванняў. Мы удасканальвалі свае навыкі і выконывалі баявыя заданні ў найгарачэйшых кропках фронту. Нас станавілася і становіцца ўсё больш і больш. На вялікі жаль, мы таксама страчваем нашых пабрацімаў, чыя імёны назаўсёды застануцца ў нашай памяці і ў памяці ўсяго беларускага народа. Жыве Беларусь! Жыве лесам! Наперадзе наш народ чакае яшчэ адзін год змагання. Год, у якім трэба выстаяць. Дзеля тых, хто загінуў, хто зараз у турме несправядліва страждае, дзеля тых, хто рабіў гісторыю учора і робіць яе сёння. Бо мы – новая когорта беларусаў, якія змагаюцца за сваю нацыю і за ганаровае імя нашчадкаў полацкіх дружыннікаў, рыцараў Вялікага княства Літоўскага, ваяроў Каліноўскага, нашчадкаў БНР. Сэрцы ўсіх нашых людзей найбольш жадаюць перамогі над акупантам ды іх прыхваснямі ў Беларусі. І мы зробім усё магчымае дзеля гэтага. Беларускі полк імя Каліноўскага абяцае і надалі стаяць у абароне Украіны, а таксама прыкласці максімум сілаў, каб мэта нашага народу здзейснілася, і Беларусь стала свабоднай у новым годзе, а дзяржава была для народу, згодна запаветам Кастуся Каліноўскага. Час прыйдзе, беларусы, з новымі сіламі у новы 2023 год. Жыве Беларусь! Ну, сапраўды, для беларусаў стварэнне гэтага палка стала, мабыць, адным з самых вялікіх палітычных такіх рушэнняў прошлага года. Бо ў гражданскай сферы, ну, давайце гаварыць шчыра, ніякіх прарываў не было. Былі нейкія такія больш бюракратычныя змены, з'явіўся кабінет, замест проста кабінета, аб'яднаны пераходны кабінет, але ж, ну, сапраўды, гэта ні на што зараз не паўплывала. А вось з'яўленне беларускай арміі, хай у выгнанні, хай у рамках іншай арміі, але ж, ну, сапраўды, па сваёй
арыентацыі нацыянальнай, гэта нацыянальная армія. Гэта сапраўды ваяры беларусы, якія зараз атрымліваюць унікальны досвед, якія маюць ну, фантастычную матывацыю, якія маюць чысціню ў сваіх поглядах, якія прасоўваюць беларускую мову, беларускую культуру і традыцыі яшчэ з вялікага княства літоўскага. Ну, гэта сапраўды такі... Ну, для мяне гэта самае вялікае, мабыць, з таго, што з'явілася ў прошлым годзе. На жаль, ёсць пагіблыя. На жаль, ёсць шмат тых, хто ўжо палёг у гэтых баях, але ёсць і героі Украіны. Ёсць тыя, хто атрымаў высокія нагароды ад Зяленскага. Ёсць тыя, хто стаў сапраўднымі героямі нават для ўкраінскай арміі. Таму дзякуй вялікі каліноўцам, дзякуй тым, хто ім дапамагае. Ось Евгеній, дзякуй вам і тым, хто ось і ў прошлы год, і ў гэты. Бо вайна ідзе, і вайна ідзе... Чым далей, тым цяжэй, таму дапамог патрэбна, чым далей, тым больш. І яны насамрэч, вось тое, што мне вельмі спадабалася, што яны дзякуюць людзям за гэтую дапамогу, што яны разумеюць, наколькі зараз цяжка беларусам адрываць нешта ад сэрца і даваць, як цяжка і як... страшна гэта рабіць, але робяць і дапамагаюць, і гэта, ну, гэта таксама гераізм. Гэта таксама гераізм. Ось каліноўцы запісалі падзяку для данатараў, таму глядзіце тыя, хто дапамагае і дапамагаў. Падводзячы вынік мінулага непростога году, мы хацелі б выказаць велізарную падзяку усім нашым дыаспарам па ўсіму свеце. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, што выпалі на вашу долю пасля 2020 году, у час беды вы сталі бок о бок з намі ў барацьбе. Мы знішчаем нашага агульнага ворага, а вы падаеце на бой. Гэта цудоўная рыса нашага народу – згуртавацца для перамогі. Асобную падзяку хацім выказаць украінцам, якія нас падтрымліваюць. Вы бачыце наше сумеснае з вамі памкненне да свабоды і адказваеце нам каласальнай падтрымкай. Гэта бясконца важна для нас. Дзякую ўсім фондам і бізнесам, асобным людзям і суполкам. Мы бачым вашу дапамогу і цэнім кожнага з вас. Мы фронт, вы надзейны тыл. Таму наша агульная перамога непазбежна. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Слава Украіне! Героям слава! Ну, вось так. Вось такая падзяка, і яны малайцы, што разумеюць, наколькі гэта цяжка зараз знаходзіць магчымасці і сродкі для такой дапамогі ў непростыя часы, але ж, ну, людзі знаходзяць. І мы знаходзім ось нешта там, хай невялікія зараз донаты, але ж якая розніца? Гэта дапамога рэальная.